Скажи. Галя, Ну, ці чула ты, ці дагаварыліся там гэтыя амерыканцы ў Маскве? Ага. Не знаю, мусіць, не дагаварыліся. Гаварылі, гаварылі, не дагаварыліся. Ну, ён Дык тры. сколькі ж ужо можна? Ну, толку нема, толку нема. Тры часы ждаў ён іх, ждалі яны Пуціна, ён тры часы задерживаўся, каб паказаць ужо, хто хазяін. А яны ж ужо зяць ездзіў, скорай бабкі, мамкі Пуціна, усе туды паедуць. І паесці прыехалі, казалі, нейкімі пасікунчыкамі кармілі іх. Во! Ой, Галя, я не дачула, пісюнчыкамі? Не знаю, можа, і пісюнчыкамі, але ў газеце не пісалі пасікунчыкі. Вот што. Можа, Галя, таму яны тры часы там і сядзелі, можа, ели гэтыя пісюнчыкі, га? Жувалі. Гэты Віткаў хацеў чабурэкаў, а яму пісюнчыкаў далі. Ну, дык вот, Пасікунчыкі. вот и не договаривались, тому что кормили не тем, чем надо. Вот что Так тебе ці скажу. ведаеш ты, што гэта?